Хто пабіў Мікалая Лукашэнку, якія новыя праблемы атрымалі яго старэйшыя браты, а таксама што вядома пра смерць адыёзнага чыноўніка і якія радыкальныя перамены чакаюць беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Колю Лукашэнку разбілі твар, а здарылася гэта на матчы фінала чэмпіянату Мінска па хакеі сярод аматараў, дзе Мікалай выйшаў на лёд як капітан сваёй каманды «Бастыён». У пачатку другога перыяду Лукашэнка-малодшы сутыкнуўся з хакеістам сваёй жа каманды Мікітам Драздовым, і калі Мікіта не пацярпеў, то Мікалаю прыляцела моцна. Апынуўшыся за бортам, Лукашэнка адразу жа зняў шлем. На іншых кадрах можна пабачыць, як ён размаўляе з нейкай жанчынай і паказвае на сваю галаву, а пасля сыходзіць разам з суразмоўцай. Пасля гэтага інцыдэнту на лёд Мікалай больш не выходзіў і нават не абдымаўся з камандай, калі стала зразумела, што «Бастыён» перамог з лікам 8-2. Лукашэнка-малодшы таксама прапусціў цырымонію ўзнагароджання найлепшых гульцоў і з'явіўся толькі тады, калі надышоў час атрымліваць медалі за першае месца. Прычым на падбародку Мікалая з'явіўся пластыр, а таксама былі бачныя драпіны на ілбе і носе. Але ж кубак пераможцаў для каманды Мікалай забраў асабіста. Ну а двое старэйшых сыноў Лукашэнкі і яго старадаўні паплечнік трапілі пад новыя санкцыі. У новы санкцыйны пакет Украіны ўключылі 11 беларускіх прадпрыемстваў і 16 грамадзян Беларусі, сярод якіх Віктар Шэйман і сыны Лукашэнкі Віктар ды Дзмітрый, якіх падазраюць у датычнасці да гандлю прадукцыяй беларускага вайскова-прамысловага комплексу. Шэйман, як сцвярджаецца, удзельнічаў у міждзяржаўных перамовах, ценявых бізнес-схемах і арганізацыі абыходу міжнародных санкцый. Прычым ён ужо знаходзіцца пад санкцыямі Злучаных Штатаў, Еўрасаюза, Великабрытаніі, Швейцарыі і Канады. Ну а сыны Лукашэнкі датычныя да экспарту адпаведнай прадукцыі ў абыход міжнародных абмежаванняў, паставак тавараў падвоенага прызначэння і рээкспарту праз тэрыторыю Беларусі. Раптоўна памёр малады беларускі чыноўнік. 46-гадовы дырэктар Кераміна і адданы лукашэнкавец Олег Панасюк сканаў 29 красавіка, але што з ім здарылася, пакуль невядома. Доўгі час Панасюк працаваў на Бярозаўскай ГРЭС, дзе ўзначальваў планава-эканамічны аддзел. Адзначыўся ён і падчас выбараў 2020 года. Тады Панасюк кіраваў выбарчай камісіяй і выклікаў міліцыю на назіральнікаў. У 2021 ён стаў намеснікам дырэктара Бяроза-будматэрыялы, а затым перайшоў у сістэму Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва, а ў сакавіку 25 года ўзначаліў Керамін. Ва ўсіх праблемах вінаватыя чыноўнікі, а Лукашэнка шкадуе беларусаў і забараняе ім пераязджаць у Мінск. У Палацы Незалежнасці сёння прайшла нарада, фармальна прысвечаная развіццю рэгіёнаў, але Лукашэнка, як звычайна, загаварыў там пра ўсё на свеце. Напрыклад, ён сам прызнаўся, што ў Беларусі закруцілі гайкі так моцна, што нават яго начальнікі ходзяць і баяцца, але незразумела, чаго менавіта, ці то арышту, ці то народнай помсты. Мы ни в коем случае не должны перейти красную линию в отношениях с нашим обществом, с нашими людьми. Ни в коем случае мы не должны зажимать людей так, что они, особенно руководители, должны оглядываться на каждый шорох. Ни в коем случае, а такое есть. І тут Лукашэнка, як звычайна, пераклаў усю віну на сваіх чыноўнікаў і сілавікоў, але ж некаторых беларусаў ён і сам заклікаў давіць як мага мацней. Никакого запугивания, никакого давления. Еще раз подчеркиваю, давить нещадно нужно на мздоимцев, проходимцев, жуликов и тех, кто хочет разрушить страну. Тут прощения не должно быть никакого. Но входить и загребать гребенкой всех, кого надо, кого не надо в стране, ни в коем случае нельзя. Ну і, канешне, не абышлося без самай набалелай для Лукашэнкі тэмы і пагрозаў яго найвышэйшым чыноўнікам. Это для вас год железной проверки на профпригодность. Не дай бог вы не решите вопрос с падежом скота. Прычым Лукашэнка заявіў, што шкадуе беларусаў і расказвае народу не ўсе падрабязнасці пра падзеж жывёлы. Я этот вопрос поставил не потому, что он мне там с катушек съехал и казалось бы, вот все время говорит и говорит о падеже. Видели, что творится? Так это мы щадим людей.
Мы не все это публикуем. А если бы опубликовали и люди начали листать, они б ужаснулись. Асобна Лукашенко раскрытыкаваў вялікія аб'ёмы будаўніцтва жылля ў сталіцы. Ён назваў гэта шалёнай забудовай Мінска і адзначыў, што масавае будаўніцтва кватэр у горадзе прыцягвае сюды ўсё больш людзей з рэгіёнаў. Акрамя таго, ён заўважыў, што жыллё ў Мінску купляюць і грамадзяне Расіі. Пры гэтым цалкам спыняць будаўніцтва ў сталіцы, паводле яго слоў, не будуць. У Мінску і далей павінна ўзводзіцца неабходная колькасць арэнднага жылля, але асноўны акцэнт прапануецца перанесці ў рэгіёны. Лукашенко адзначыў, што ў некаторых сельскіх гаспадарках ужо не хапае мясцовых работнікаў, таму людзей прывозяць з раённых цэнтраў. На яго думку, гэта сведчыць пра неабходнасць мацней развіваць раённыя цэнтры і аграгарадкі. Ён прапанаваў ствараць там не толькі жыллё, але і ўмовы для адпачынку, развіцця і камфортнага жыцця, каб людзі не імкнуліся пераязджаць у сталіцу. Карацей, выглядае, што нас чакае чарговая серыя развіцця так званых аграгарадкоў. Агрогородки надо развивать. Вот я у Крупко облетел всю область, и я же вижу, как идет развитие. Ну і акрамя таго, Лукашенко прызнаў вялікую праблему атоку насельніцтва з рэгіёнаў, асабліва з сельскай мясцовасці. Почти все регионы страны, их 118, сталкиваются с оттоком населения, особенно сельского. Все соцопросы показывают, что для жителей в регионах тема номер один – это наличие рабочих мест с достойной зарплатой. Потом уже идут у нас вопросы ценообразования, досуг, ЖКХ и так далее. Выпраўляць гэтыя праблемы ўлады збіраюцца, ствараючы новыя працоўныя месцы ў маленькіх гарадах і каля іх. Грошы на гэта ўжо былі выдзеленыя, і Лукашенко ўжо нават прынеслі першыя справаздачы. Из запланированных проектов 2/3 реализовано, 144 проекта реализовано из 217. Порядка 3,5 миллиардов рублей инвестировано, более 6 тысяч рабочих мест создано. Обещаю, что по завершении намеченных планов мы эти цифры удвоим. Прычым да рэалізацыі ўсяго гэтага у Лукашэнкі ёсць сур'ёзныя пытанні. С другой стороны, мне докладывают о контролеров, к половине проектов 109 из 217 есть претензии. Правительство отчитывается по общему перечню проектов, не заглядывая в суть как следует. Поэтому немало включенных в перечни формально, а вся работа ведется лишь на бумаге. Прагучалі нават канкрэтныя прыклады. Паводле Лукашэнкі, каб выканаць свае задачы, чыноўнікі на месцах ціснуць на бізнесменаў і прадпрымальнікаў. Ряд проектов фигурирует в списке благодаря уговорам бизнесменов по принципу «с вас не убудет, а председателю пойдет зачет». Камунальная катастрофа здарылася ў Гомельскай вобласці. У Рагачове з кранаў пацякла вада з пахам ацетона і фарбы. Мясцовы вадаканал пацвердзіў праблему, але прычыны не назваў, паведаміўшы толькі, што цяпер спецыялісты вядуць маніторынг якасці вады і прамыўку вадаправода. Па выніку жыхары раскупілі амаль усю бутыляваную ваду ў крамах, а школы і бальніцы перавялі на гатаванне ежы з прывазной вады. Тым часам у сацыяльных сетках людзі скардзяцца, што ўсё сур'ёзна, і нібыта у бальніцу нават пачалі паступаць людзі, якія атруціліся той самай вадой. Праўда, пацверджанняў гэтаму пакуль няма. Пазней жа стала вядомая і прычына праблемы. Гэта афарбоўка канструктыўных элементаў на гарадскім вадазборы. Але ж улады запэўніваюць, што сама фарба ў ваду не трапіла, а толькі дадала спецыфічны пах. Вынеслі прысуд беларусу, які здзейсніў страшнае забойства суддзі ў расійскім горадзе Камышын. Нагадаем, што ў жніўні 25-го года ураджэнец Беларусі і прадпрымальнік Сергей Кібальнікаў падпільнаваў федэральнага суддзю Васіля Вятлугіна і некалькі разоў стрэліў яму ў спіну, а пасля дабіў нажом. Затым беларус адрэзаў суддзі палавы орган і ўваткнуў яму нож у вока. Нападніка затрымалі, і следства устанавіла, што асноўным матывам злачынства была рэўнасць. Жонка абвінавачанага працавала сакратаром у тым жа судзе, дзе служыў забіты, і Кібальнікаў падазраваў, што паміж імі маглі быць асабістыя зносіны. Цяпер раўнівы муж атрымаў 22 гады калоніі строгага рэжыму, але падобна, што ён паедзе не ў калонію, а на фронт. У чаканні прысуду Кібальнікаў заяўляў, што хоча падпісаць кантракт з Міністэрствам абароны Расіі і адправіцца ваяваць ва Ўкраіну.
Улады выпадкова паказалі, як выглядаюць расійскія дроны, якія былі збітыя над Гомельшчынай. Але ж затым фота проста выдалілі. Журналісты партала «Зеркало» заўважылі, што Палата прадстаўнікоў Беларусі апублікавала справаздачу, як дэпутаты наведвалі інстытут следчага камітэта. Там ім паказалі дрон-палігон, на якім дэпутаты, цытата, на ўласныя вочы ўбачылі дроны, збітыя год таму над Гомельскай вобласцю. Удакладнялася, што цяпер беспілотнікі выкарыстоўваюцца ў навучальным працэсе, у тым ліку для складання пратаколу агляду. Мяркуючы па апублікаваным здымку, дэпутаты ўбачылі 4 расійскія дроны. Адзін з іх – гэта так званы міні-шахет, расійскі выведвальны беспілотнік і фальшцэль, які выкарыстоўваецца для перагрузкі супрацьпаветранай абароны. Другі дрон таксама расійскі, і ён называецца «Гербера». Праўда, публікацыю вельмі хутка адрэдагавалі, прыбраўшы ўсе згадкі пра беспілотнікі і выдаліўшы фотаздымкі. Дацэнта Віцебскага медуніверсітэта пасадзілі за абразу Лукашэнкі. 51-гадовы Дзяніс Голубеў быў кандыдатам ветэрынарных навук і выкладчыкам на кафедры паталагічнай анатоміі і гісталогіі. Цяпер жа яго абвінавацілі ў абразе Лукашэнкі і садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Падрабязнасці справы трымаюцца ў сакрэце, але вядома, што вырак звязаны з абмежаваннем волі, і Голубеву прысудзілі ці то хімію з накіраваннем, ці то калонію. А ў Гомелі 3 гады калоніі атрымаў Яўген Скочка, юрыст, прадпрымальнік і шматдзетны бацька. Раней мужчына быў актывістам Маладога фронту і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, але яшчэ з сярэдзіны 2000-х адышоў ад палітыкі. Апошнія гады Скочка займаўся будаўніцтвам храмаў і дапамагаў людзям юрыдычна. Цяпер яго абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці, а таксама ў паклёпе і абразе Лукашэнкі ды дыскрэдытацыі Беларусі. Пакуль Лукашенко камандуе, каб беларусы заставаліся працаваць у рэгіёнах, яго людзі самі паказваюць, чаму гэтага не адбываецца. На Віцебшчыне, якую той жа Лукашенко пастаянна называе самай праблемнай вобласцю, прайшла вялікая нарада наконт дэфіцыта кадраў у сельскай гаспадарцы. Праблема стаіць вельмі востра. У вобласці не хапае 20% ад заатэхнікаў і ветэрынараў, 17% ад механізатараў, а больш за 420 вакансій не закрытыя даўжэй за год. Прычым вучыцца на ветэрынараў ці аграномаў моладзь ісці не хоча, а тыя, хто ўжо адвучыўся, скардзяцца на нелюдскія умовы і стаўленне да іх. Вось цытата пракуратуры. З боку маладых кадраў зафіксаваныя нараканні на нядобрыя умовы працы і побыту, празмерную нагрузку і адсутнасць выхадных. Таксама маладыя спецыялісты наракаюць, што ім даюць жыллё, якое не адпавядае нават элементарным санітарным нормам. Вось такія навіны чацвярга. На пятніцу мы бярем невялікую паўзу і ўбачымся з вамі ўжо ў нядзелю, калі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.